Свято працаўнікоў сяла Дажынкі 2020 прайшло ў вёсцы Лебедзева. Сельгаспрадпрыемствы Маладзечаншчыны прадставілі свае гаспадаркі, пазнаёмілі ўдзельнікаў з вынікамі няпростай, але такой адказнай і сумленнай працы. Па традыцыі раённае свята жніва пачалося з прэзентацыі падворкаў. Аграрыі сустракалі гасцей, забаўлялі і частавалі іх. Кожная гаспадарка падрыхтавалася да конкурсу, здзіўлялі журы народным каларытам, мудрагелістымі кампазіцыямі, у тым ліку і з гародніны. Это вся наша продукция. Мы занимаемся сортоиспытанием овощных агрокультур. У нас в сортоиспытании находится 25 культур. Если взять по культурам, то у нас испытывается более 200 сортов. Как нашей агроселекции, так и иностранной. По окончании подарим всем людям, которые здесь присутствуют. Поздравим с праздником. Хлебароб – гэта цяжкая, але ганаровая і вельмі паважаная прафесія. Каб вырасціць хлеб, трэба любіць зямлю усім сэрцам. Хлебны каравай і добрасумленныя аграрыі – соль зямлі, яе гонар і надзея. Мы сами с Молодечно, живем, работаем молодечно. Приехали посмотреть на праздник тружеников. Как-то хочется посмотреть на тружеников в хорошем настроении, все время в работе, в трудах, в полях, и мы их не видим практически. А тут посмотреть действительно на них приятно, когда они радуются тому, что сделали, наверное. Такое какое-то Рио Лебедева, что ли, фестиваль, такое впечатление свое, колхозное, скажем так. У гонар завяршэння уборачнай кампаніі і ушанавання хлебаробаў жніва на цэнтральнай вуліцы вёскі адбыўся урачысты шэсцепарад. Гэтыя людзі, не шкадуючы сябе, шчыравалі на хлебнай ніве дзень і ноч для таго, каб у кожнага беларуса быў кавалак хлеба на стале. Жніво не бывае лёгкім. У гэтым годзе ў сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй яно запатрабавала максімальнага напружання сіл. Як вынік, сапраўды залатыя запасы збожжа ў засеках. Урожай очень хороший получился, намного больше, чем в прошлом году, поэтому надеемся, что и так дальше будем работать. Общий намолот составил 4890 тонн, 36,6 урожайность. Зерновых, зернобобовых было посеяно 830 гектаров в этом году. В прошлом году было посеяно 790. В этом году достигли плюс 300 тонн к уровню прошлого года, 34 центнера с гектара составила урожайность. Заслуга коллектива, заслуга большая механизаторов, всего коллектива. Каждый относился с душой, влаживали свой труд. С утра до вечера, сами понимаете, что сельское хозяйство – это рано поднимаемся, поздно уходим с поля. Каждого заслуга. Як сімвал ураджайнасці ў руках кожнай дэлегацыі сельгаспрадпрыемстваў сноп з жытнёвых каласоў і пшанічны каравай новага ўраджаю. У Маладзечанскім раёне сабрана 84 тысячы тонн зерня. Валавы збор перавысіў леташні на 17%, а сярэдняя ураджайнасць стала большай на 8%. Лепшы вынік у раёне дасягнула адкрытае акцыянернае таварыства «Городилово». Шли 3 года к этому практически от образования непосредственно нашего хозяйства. Благодаря, в первую очередь, руководителю и нашей команды. Основной секрет все-таки в нашем коллективе. Это первое. Плюс, скажем так, четкое и безукоризненное соблюдение технологий. Это самое главное. Все. Соответственно, погода. Второй год, считайте, погода нам тоже помогает. А в агрономической службе это немаловажно. Это, наверное, единственный фактор, который агроном не может изменить. Это погода. И она нам тоже помогает. Ад кіраўніцтва Маладзечанскага райвыканкама і дэлегацыі гасцей, у ліку якіх прысутнічалі дэпутаты, прагучалі словы падзякі ўсім аграрыям, што зрабілі асабісты ўнёсак у агульную справу. Што стараннай працай ад ранку да вечара рабілі каравай Маладзечанскага раёна больш важкім. Не варта забываць, за кожнай лічбай, кожным цэнтнерам зерня і гектарам узаранай зямлі стаіць нялёгкая праца шчырых і руплівых людзей. Менавіта дзякуючы ім з года ў год мацнее наш раён і памнажаецца яго працоўная слава. Я работаю уже много лет механизатором в нашем колхозе «Купала Агро».
Работаю трактористом, комбайнером периодически, сезонно. Я работаю на спашке почвы, спахиваю почву под яровые культуры, озимые, травы, рапс. Узнагароды атрымалі перадавікі працы, сярод якіх аграномы, інжынеры, камбайнёры і вадзіцелі. Для іх шум матораў і колаў гучыць ва ўнісон з гоманам жывой прыроды. Сёння яны сустракаюць свята жніва, а потым зноў за працу. Гарачая пара яшчэ не скончылася. Работаю с ХФ Маркова, трактористом 26 лет. Люблю свою работу, пахать, сеять, косить. Горжусь этим, что еще упереди. Посеять надо, узалать, готовиться к будущему урожаю. Дожинки – самое великое свято для нас, хлеборобов. Я вот зараз праз вулочку йшла сюди, на школьний двор. Виходжу, як глянула, аж у серце защеміло. Так пригожа, так світить сонечко. Так хочеться, щоб було завсюди у нас тепло, і на душі, і у серці. І погода, щоб у нас була, без всяких ураганів, і моральних, і фізичних. Эстафета районного свята 2021 года перададзена аграгарадку Беразинская. Там збяруцца лепшыя аграрыі нашай зямлі праз год. А наперадзе у маладзечынскіх сельгасупрацоўнікаў падрыхтоўка да абласных дажынак, якія адбудуцца 26 верасня у горадзе Чэрвені. 21 верасня адбудзецца ўрачыстае адкрыццё конкурсу прафесійнага майстэрства «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь 2020». У фінале конкурсу будуць спаборнічаць 56 настаўнікаў, якія перамаглі ў абласным і мінскіх гарадскіх этапах конкурсу. Двое педагогаў з маладзечна, дырэктар і настаўнік дзяржаўнай установы школа нумар 1 імя Янкі Купалы Васіль Маліноўскі стаў пераможцам у намінацыі «Беларуская мова і літаратура». А ў намінацыі «Фізіка, астраномія, матэматыка і інфарматыка» Татьяна Ковалькова, настаўнік дзяржаўнай установы адукацыі гімназія нумар 7. Рэспубліканскі конкурс прафесійнага майстэрства педагагічных работнікаў «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь» аб'яўляецца Міністэрствам адукацыі і праводзіцца адзін раз у 3 гады. Падвядзенне вынікаў і ўзнагароджанне пераможцаў пройдзе 2 кастрычніка напярэдадні прафесійнага свята – Дня настаўніка. Галоўным прызам стане аўтамабіль. Шукаюць гаспадароў дзіцячай каляскі. У Маладзечынскі раус звярнулася жыхарка горада і паведаміла, што каля тыдня таму знайшла дзіцячую каляску шэрага колеру, пакінутую без нагляду паблізу гарадскога басейна. Заяў аб знікненні названай маёмасці не паступала. Міліцыя просіць асоб, якія валодаюць інфармацыяй аб уладальніку дзіцячай каляскі, альбо іншымі звесткамі па гэтым факце паведаміць у раус па тэлефонах, якія пазначаны на экране. Праваслаўныя вернікі сёння адзначаюць нараджэнне Пресвятой Багародзіцы. З гэтага дня вядзе свой адлік гадавы круг царкоўных святкаванняў. У храмах здзяйсняецца ўрачыстае набажэнства. Традыцыйным абрадавым дзействам лічылася выпяканне хлеба, на якім маляваліся літары «Р» і «Б», якія сімвалізуюць назву свята – Раство Багародзіцы. Хлеб раздавалі сваякам і сябрам, ім частавалі хворых. Людзі верылі, што ядучы хлеб і запіваючы яго святой вадой, яны выганяюць свае хваробы. Сямейны фестываль «Тата, мама, я. Спартыўная сям'я» прайшоў ён 20 верасня на гарадскім стадыёне «Маладзечна». Фармат правядзення спаборніцтва такі. Таты гуляюць асобна, мамы таксама, а дзеці ў 3 узроставых групах. Самому малодшаму удзельніку усяго 5 гадоў. Наш ребенок посещает спортивную секцию футбола, и мы решили его поддержать, тем самым прийти на это веселое мероприятие «Семейная мама, папа, я. Футбольная семья». Пад эгідай Федэрацыі футбола спартыўныя святы арганізуюцца 4-й год. Спачатку на раённым узроўні, затым на абласным і ў далейшым лепшыя сем'і спаборнічаюць у Мінску. Каждый из участников, как вы видите, наверное, одет в майки различного цвета, чтобы нам было легче их различать. Мы не различаем, у детей там играют вместе и мальчики, и девочки, но папа отдельно, мамы отдельно играют. А каждый из участников получит медаль памятную о том, что принимал участие в данном фестивале. Майка остается, естественно, каждому из участников. Асацыяцыя беларускага футболу падарыла сем'ям футбольныя мячы. Прызы па выніках спаборніцтваў атрымалі самыя юныя і самыя вопытныя удзельнікі. Арганізатары адзначылі практычна ўсіх, хто ў гэты дзень актыўна праводзіў час з сям'ёй на гарадскім стадыёне «Маладзечна». А гэта 40 спартыўных сем'яў.